Уважаемые зрители, просим всех встать и снять головные уборы. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Сябры, шчыра вітаю вас на гульні 5-го тура Макслайн жаночай лігі паміж Віцебскам і Дняпром. Канешне, супрацьстаянне, якое цікавіць усіх тых, хто нераўнадушны да беларускага жаночага футбола, ну і да ўнутранага чэмпіяната. Суседзі геаграфічна сёння ў нас вось сустракаюцца тут на штучным полі цэнтральнага спартовага комплекса Віцебскі. Андрэй Леня для вас будзе у эфіры ютуб-канала «Женскі футбол Беларусі». Распавядаць нешта цікавае, я спадзяюся, у мяне гэта атрымаецца пра сустрэчу. Кацярына Янчыленка і Юлія Жалезнікава, капітаны команд. Арбитры только что буйным планом были на ваших экранах, но я думаю, что самый час зараз как раз таки и представить головных дзеючых особ з арбитраў. И распачну Дмитрий Жахоўскі з Новополацка сегодня галоўны на поле, его помощники Вячеслав Бучкин з Полацка и Игорь Харитонов. И он так само город Новополацк представляет. Четвертый арбитр Виктор Абраменков з Витебска, ну и инспектор матча Сергей Гуща, и он представляет столицу нашей краины. Ну и вот вы на своих экранах бачыце стартовые склады команд. Конечно ж, з гостей трэба распачаць. Галоўны тренер Дняпра Михаил Соболев. У воротах Владислава Головатенко под номером 12. 7-й Виктория Барлюгова, 9-й Валерия Барбаренко, 16-й Алина Скидан, 17-й Татьяна Нестюкович, 18-й Валентина Капункина, 19-й номер Дарья Дашкова, 22-й Елизавета Пинчук, 23-й Юлия Железникова, капитан, я ее уже представить поспел, 33-й Яна Бенкевич и номер 99-й Яна Домин. У блакітнай форме гости, футболистки з Могилева. Ну и вось першы дотык до мяча якраз таки яны і робяць. Ну и вось адразу ж дыяганалізе на левый фланг зачапіцца за гэты мяч не атрымліваецца у Татьяны Нестюкович, и аут для Витебска. Мяч у руках Карыны Таваревич. Склад віцяблянак наступны. Галоўны тренер Сергей Вехцев. Лизавета Конак, гэта голкипер под номером 12, яна згуляе. 3-й Арына Иванова, 5-й Анастасия Сидорчук, номер 6-й Карына Таваревич, 7-й Ганна Денисенко, 10-й Александр Якушевич, 11-й номер у Вероники Толкун, 13-й Вольга Игнатенкова, 14-й Александр Нестерович, 17-й номер Юлия Дубень и Кацярына Янчыленка, капитан команды. У яе на спине две сямёркі. Бачым мы зараз футболістак Віцебска на чужой палове поля, і Денисенко гуляе назад, мяч урэшце рэшт даходзіць вось тут да Александры Нестерович. Спроба правым флангом атаковать с мячом у ногах Денисенко, откидая крышечку назад на Толкун, ну и мяч все ж таки, да, покинул там межы поля и увядзе яго у гульню у Владислава Головатенко, голкипер Дняпра. Ну, я думаю, что вы ведаете, яна приехала у Могилёў ажно з Урала. Ну вось папярэднім клубам Головатенкі быў казанскі Рубін. Яна яшчэ
дастаткова маладая футбалістка. Ну і, канешне ж, з улікам таго, што зараз па вельмі цікавай прычыне не здольная гуляць і абараняць колер Дняпра Святлана Каламейскага Корбут, трэба было, канешне, задачу па пошуках галкіпераў вырашаць Михайлу Соболеву. Ну і Уладзіслава Галаваценка разам з Ангелінай Галендай, яна сёння ў рэзерве, вось сталі новымі галкіперамі Дняпра. Ну а Каламейцева Корбут, яна цяжарная, удар па варотах мы бачым, заблакаваным ён аказаўся, таму што там на шляху мяча паўстала адна з абаронцаў Віцебска. Ну і, дарэчы, Валентина Капункіна да мяча прыкладалася. Ну так, у прынцыпе, стрэл гэты мог быць і магутным, і пацэліць туды, куды трэба, аднак мяч все ж таки пайшоў у спіну адной з футбалістак Віцебска. Ну і ўжо у канцы эпізода там парушаныя былі правілы магілёўскімі футбалісткамі. Мяч зноў на іх палове. Гульня назад, мяч у рукі браць нельга Елізавеце Конак. Ну і яна ў гэтай сітуацыі, канешне, разбіраецца добра. Барбаренко вырушвае на яе Денисенко, Барбаренко гуляе наперад, мяч страчаны, там Юлія Жалезнікава за гэты мяч не здолела зачапіцца. Ну і правілы урэшце рэшт капітан Дняпра парушыла. Цікава, што сёння вось дзве сястры, мало таго, што сястры, дык яшчэ і блізняты, Ганна Денисенко і Юлія Жалезнікава адна супраць адной гуляюць. Ужо не ўпершыню такое адбываецца. Не першы сезон Ганна Денисенко выступае тут вот за віцебскую каманду. Як вы, думаю, ведаеце, абедзве гэтыя футбалісткі, выхаванкі, гадаванкі магілёўскага футбола. Так сталася, што вырашыла ось тут да віцебскага калектыва далучыцца Ганна Денисенко, вопытная футбалістка. І яна, як і сястра Юлія, чэмпіёнкі Украіны ў складзе харкаўскага Жытлабуда-1. Ну і, канешне ж, такія выканаўцы, яны камандам, якія ось падпіраць, імкнуцца нашу прызавую тройку. Яны, канешне, вельмі і вельмі дарэчы і да месца. Мяч уводзіць у гульню Елізавета Конак, ну, якраз таки перапраўляе яго крышку туды наперад Ганна Денисенко. Зноў-такі зачапіцца не атрымліваецца. Ну, пакуль мы па першых гэтых хвілінах назіраем шчыльную гульню вось тут у цэнтры поля, асабліва тут распасцерці гэтыя свае наступальныя дзеянні не дазваляюць саперніцам. Ну, на правах гаспадарынь все ж таки віцеблянкі тут імкнуцца гуляць першым нумарам, пакуль што у іх гэта не надта, каб атрымлівалася. Можам мы, напэўна, ось такую выснову зрабіць. Зноў-такі вертыкальны закід ад Барбарэнкі, зноў-такі зачапіцца там не атрымліваецца. Наколькі я зразумеў, у Аліны Скідан мяч з рук у гульню Карына Таварэвіч увела Дашкова. Перахоплівае Денисенко, гуляе ў цэнтр. Якушевіч нізам. Недакладны пас. Пінчук. Барлюгова. Зноў мяч да Вікторыі прыходзіць, ну і націскае на яе, як мы бачым. Вераніка Толкун вымушаная была згуляць Барлюгова назад на свайго галкіпера. Мяняецца вектор атакі Дняпра. Ну, зноў-такі чапляцца, пакуль не ўдаецца. Напэўна, вось тая акалічнасць, што толькі ўсяго пачатак гульні, пакуль што вось так
цісне на каманды, пакуль трэба сунімаць ім гэты мандраж свой, стартавае хваляванне. Ну, спадзяюся я, што ў хуткім часе гэта удасца зрабіць футбалісткам. Больш, напэўна, такі асэнсаваны футбол мы з вами будзем назіраць. Мяч прыходзіць да Лізаветы Конак. Ну, вось мінулы матч 4-го тура Макслайн жаночай лігі Лізавета прапусціла, яна была ў рэзерве, гуляла Дар'я Алёшына. Ну і ўвогуле, калі яшчэ рабіць абмоўку наконт стартавага склада, то вось у параўнанні з гульнёй у Пінску, якую віцяблянкі выйгралі не без праблем, з лікам 1-0, рэалізавала пенальці Кацярына Янчыленка. 3 замены ў стартавым складзе Сергей Вехцеў зрабіў. Ну вось пасля гэтай атакі я працягну пра гэта гаворку. Пас туды наперад у штрафную пляцоўку быў выкананы зноў такі да форвардаў. Мяч не дайшоў. Ну вось вярнулася ў варот, як я ўжо сказаў, Лізавета Конак. Таксама з першых хвілін сёння гуляе Карына Таварэвіч. Яна на правым фланзе заменіла Вольгу Васильеву. Ну і Вераніка Толкун у цэнтры поля заменіла Ганну Канцэмбу. Што датычыцца Дняпра, у 4-тым згаданым ужо мной туры каманда Міхаіла Собалева на хатняй пляцоўцы перамагла у валявым стылі Зорку БДУ з лікам 4-2. Ну і ўсё тыя ж стартавыя 11 футбалістак, як і тады, сёння вось выходзяць на футбольнае поле. Так што атрымліваецца, галоўны трэнер магіляўчанак сабе не змяніў. Атака Дняпра, ну, да ўдара па варотах тут справа ў нас не даходзіць. Вельмі добра чуваць голас Міхаіла Собалева. Гэта ён камандуе сваімі падначаленымі. У прынцыпе, заўсёды вельмі актыўнічае ён, і вось тэмбр голаса заўсёды даводзіцца яму падвышаць. Прыходзіць мяч зараз у ногі Дар'і Дашковай. Вось яна разам з Валентинай Капункінай сёння вось на вастрыні атак. Я мяркую, што вось да канца матча яшчэ будуць яны неаднойчы непакоіць Лізавету Конак, но пакуль што такіх вось момантаў з іх удзелам мы не бачылі. Заканчваецца у нас ужо 9-я хвіліна тут у Віцебску. Ну і сапраўды вось з адным з нашых гледачоў, які адзначыўся ў чаце трансляцыі паведамленнем, я магу пагадзіцца, гэта цэнтральная гульня у туры. У Віцебск пасля 4 згуляных матчаў у актыве мае 10 ачкоў, 11 забітых, 1 прапушчаны. Урэшце рэшт вынік вельмі удалы, з улікам таго, што ў першым туры давялося вось у футбольным манежы, які тут зусім непадалёк з гэтым штучным полем ЦСКА Віцебскі, вось згуляць унічыю ні з кім-небудзь, а з срэбраным прызорам чэмпіята апошніх гадоў Мінскам. Ну а пасля гэтай нічыі 1-1 увогуле, канечне, трэба сказаць, што Віцебск мог і выйграць. Там ужо літаральна на апошніх секундах, просто не той што хвілінах, Міраслава Зубко лік зраўняла. Пасля гэтага 1-0 перамога над брэсцкім Дынама была зафіксавана. Віцебск выйграў у гасцях, потым хатні матч з Белшынай. Там ўсё скончылася буйной перамогай 8-0. Ну і ўжо пра матч у Пінску я паспеў для вас сказаць. Што датычыцца Дняпра, таксама ў першым туры была перагуляная Белшына з лікам 2-0, таксама ў манежы магілёўскім гэта адбылося. Пасля гэтага матчы заканчваліся для магіляўчанак з аднолькавым лікам 4-2 адразу. Гэта была гасцявая гульня супраць Дзюшпалез-ДУ. Ну а потым ужо на сваёй тэрыторыі, пра гэты матч таксама паспеў сказаць, была перагуляная Зорка БДУ 4-2, хаця трэба заўважыць, што студэнткі забілі у дэбюце матча адразу 2 мячы. Шарашавец гэта зрабіла, а потым ціха. Ну вось узялі магіляўчанкі сябе ў рукі і 4 мячы запар вось забілі. Да, там быў, канешне, дэфіцыт гульцоў пэўны у Зоркі БДУ. На гэта, ў прынцыпе, наракаў Сергей Русецкі, і была нават спроба гэтую гульню перанесці. Пра гэта хадайнічаў
клуб «Рыцар БДУ», аднак все ж таки АБФФ на гэта не пайшла. Сустрэча была згуляная ў межах 4-го тура, ну і вось Днепр здолеў перамагчы. Такім чынам, пасля 3 матчаў абсалютны максімальны вынік 9 ачкоў падначальна Михайла Соболева. Завоевали 10, забили и 4 мячи пропустили. Штрафный удар на користь могилевчанок. Ну, бачим, мы каля мяча Яну Бенкевич и Елизавету Пинчук. Гэта футболистки, якія по 2 мячи уже в гэтым чемпионате забили. Лепшие бомбардиры яны свою команду. Бенкевич, что ж таки выканае. Это, напевно, был удар по воротах. Ну, с такой дистанции, конечно, забить ось таким стрелом прамым было найскладана, калі толькі ты не валодаеш вельмі моцным стрэлам. Ну, у нас все ж таки матч жаночых команд наўрад ці столькі моцы вось у нагах ёсць. Тым не менш пробіла Бенкевич, ну і мяч там застрае у футболистках. Аут для магілёўскай команды. Мяч там на правым фланзе. Ну и, может быть, тут удастся віцеблянкам контрвыпад свой организовать. Ну, там классно гуляя, наколькі я разумею, Алина Скидам на правым фланзе обороны. Украинка у матчі з Зоркай БДУ дебютовала за Днепр. Ну, тыя, хто сочыць за нашай Макслайн жаночай лігай, добра ведаюць, што яна не новичок. У ёй у сезоне 2023 года абараняла яна колеры Дынамо Бдувка, ну і стала чэмпіёнам краіны ў складзе гэтай каманды. Ну, да таго ж заваявала суперкубак Беларусі і кубак. Ну, пасля гэтага яна з'ехала ў Казань, гуляла ў Рубіне. Ну і адазвалася на запрашэнне Михайла Соболева. У Магілёве цяпер яна выступае. Шмат барацьбы мы назіраем вось у гэтыя першыя чвэрць часа гульні. У прынцыпе, да вострых момантаў у нас справа не даходзіла. Сидорчук адваявала тут позицию, и мяч з-пад ног Тацяны Несцюкович выбила у аут. Валерия Барбаренко. Пошыраны спіс нацыянальнай жаночай зборнай трапіла. Валерия, конечно же, для ўсіх тых, хто падтрымлівае яе асабіста, і Днепр, гэта добрая была навіна. Ну, пакуль што выклік яна не атрымлівала, мажліва, гэта ў бліжэйшай будучыні адбудзецца. Вось, у якім разе, усё у нагах і у руках гэтай, безумоўна, таленавітай футбалісткі, якая на левым фланзе абароны ў Дняпра гуляе. Ну, ось, тыповая для яе гэтая пазіцыя. Ну, а зараз з мячом у руках Карына Таварэвіч. Яна разам з Арынай Івановай прыбылі ў Віцебск з Актабе. У мінулым сезоне менавіта колеры гэтага клуба казахстанскага абаранялі. Ну і першы ж сезон існавання жаночай каманды Актабе здолелі стаць срэбранымі прызёркамі чэмпіянату Казахстана. Так што, в прынцыпе, вось ужо з такой рэгаліяй у Віцебск яны прыехалі, канешне ж, займелі вопыт легіянерскі, што таксама мела значэнне, я ў гэтым упэўнены, для Сергея Вехцева. 16-я хвіліна. Аут для магілёўскай каманды. Доходзіць мяч да Барбарэнкі. Да, просіць сустракаць Валеру Барбарэнку Вераніку Толкун Сергей Вехцев. Ну, вось не надта імкнулася гэта рабіць Толкун. Зараз мяч яна якраз такі тут вось атрымлівае ў цэнтры поля, вырушвае яшчэ больш па цэнтру. Ну і тут яе накрываюць магілёўчанкі. Можна тут выпад, в прынцыпе, дастаткова хуткасны правесці, ну, хутка не атрымліваецца. Жалезнікава праз цэнтр згуляла яна.
на свайго 19-го нумара Дар'ю Дашкову. Не зачапілася Дар'я. Доўга яна пасля пашкоджання аднаўлялася. Забіла ўжо ў гэтым чэмпіянаце, дарэчы, Дашкова. Ну і, канешне, разлік на яе таксама вялікі у ўсяго трэнерскага штаба Михайла Соболева. Ну, в прынцыпе, як і на Валентину Капункіну, якую таксама ось замучылі, можна ўжо так, напэўна сказаць, траўмы апошнія гады. Ну, дзякуй Богу, зараз у ёй ўсё добра і здолена дапамагаць свайму роднаму клубу. Вельмі, канешне, працаздольная футбалістка Валентина Капункіна. Яна сама не з Магілёва, даводзілася ёй, вось калі яна атрымлівала гэтую самую футбольную навуку, ездзіць кожны дзень, ну, перадольваць такой неблагі шлях. Штрафны для магілёўскай каманды яшчэ адзін, но мяч не ўдаецца там футбалістцы узняць высока, перахопліваюць яго саперніцы. Янчыленка, ну, тут мяч занадта моцна ад сябе адпусціла, ну і да канца згуляла Бенкевіч. Толку направо. В один дотык Сидарчук. Ну и Таваревич подачу робіць у штрафную пляцоўку. Удар головой. Мажліва, тут можна было нанести. За кім подбор застаецца? За магілёўскімі футболистками. Ну, шмат пакуль што сумбуру мы назіраем. Нестерович направо. Денисенко, и з ёй до конца адпрацоўвае Валерия Барбаренко. Ну, в принципе, моцныя бакі соперницы, конечно ж, Лера ведает, потому что паспела яна пагуляць вось разам з Ганнай Денисенкой у одной команде. И перастаралася Ганна. Штрафны удар для магілёўскай команды. Заканчивается у нас уже 19-я хвіліна. Лік у матчы 5-го тура. Макслайн жаночай лігі не адкрыты паміж Віцебском і Дняпром. Макслайн, генеральный партнер женской лиги. Для новых игроков есть у нашего генерального партнера Макслайн интересное предложение. Бонус 22% всем новым игрокам. Аут для магілёўскай команды яшчэ адзін. Уздоўж боковой линии укидывала Барбаренко. Мяч перахоплены. Денисенко налево. Ну и тут читая классно гульню. Скидан. Імкнецца яна наперад. Дыяганаль низа. Мяч доходит, але становішся па-за гульнёй. Да, крышечку няўважліва тут згуляла Тацяна Нестюкович. Трэба быць шчырымі. Конак шпяшаецца. Гуляе на Толкун. Разворачивается Вероника. Ну и тут простой ситуации мяч отправляют. Может быть, хтосьці вось з партнерш по команде не поразумеўся, да? Павінен быў открываться там вось каля линии боковой. Барбаренко. Ну и тут у Дашковой технічная хіба. Вынос и гуляя головой там классно страхуючи своих. Бенкевич, калі я не помылился, это была Игнатенкова. Закид наперед. Пинчук. Аут для Дняпра. Чамусьці, ну, так, сапраўды для Дняпра, хаця мне падалося, як і шматлікім удзельнікам гульні, што ўсё ж такі для Віцебска гэты аут, але не. Игнатенкова ў цэнтр, Сидарчук налево, один дотык Якушевич. Там Васильева Ольга. И подачу она робіць. Одна з самых опытных футболисток. Ну тут
пажары можа быць, удар па варотах і ён блакуецца. Гэта Янчыленка была першая вуглавы для Віцебска ў гэтай сустрэчы. Мы фіксуем на 22-й хвіліне. Стандарт гэта заўсёды небяспека, і Кацярына Янчыленка, капітан Віцебска, будзе рабіць падачу. Ну, увогуле, канешне, тут перапляценняў дастаткова шмат. Трэба сказаць, што Карына Таварэвіч, Арына Іванова, Ганна Денисенко, Александра Якушевич, Кацярына Янчыленка, Аліна Абдулаева, якая ў рэзерве. Усе гэтыя футбалісткі ў той ці іншы час выступалі за магілёўскую жаночую каманду. Ну і Ксенія Карпова, якая ў рэзерве Дняпра, таксама з Віцебска прыехала ў Магілёў. Падача Янчыленкі на далёкую штангу, гуляе галавой Якушевич, на падборы нікога з партнёрш. Ну і тут памыляецца. Гэта Валерыя Барбаренко, але сваю памылку яна выправіла. Гуляе направа зараз. Абвастраючая перадачу, штрафную. Трэба, конечно, страляць. Прастрэл робіцца і гуляе нагамі ў гэтай сітуацыі Елізавета Конак. Ну, в прынцыпе, неблагі контрвыпад для магілёўскай каманды. Вось пасля вуглавога каля яе ворот. А тут што у нас атрымаецца? Тут класна дзейнічае ў падкаце Вікторыя Барлюгова. Давайте таксама гэты чысты падкат ацэнім. І не было у рэферы гэтай гульні Дмітрия Жахоўскага падстаў, каб штрафны удар пазначаць. Хто ж у нас тут імкнуўся выскакнуць сам-насам з Галаваценкай? Гэта была Анастасія Сідарчук. Ну, Барлюгова, зноў-такі, скажем, бездакорна згуляла ў сітуацыі. Таварэвіч мяч укідвае на Ігнаценкаву. Ну вось, можам мы, напэўна, зараз сказаць у сярэдзіне першай паловы, што гэты сумбур, стартавы мандраж футбалістак адной і другой каманды, ён прайшоў і все спакойна. Ну вот Галаваценка зараз амаль што памылілася. Мяч зноў-такі да галкіпера Дняпра прыходзіць. Нарадзілася Влада Галаваценка у горадзе Паляўскі. Это Свердловская вобласць. Поступила на Уральскую футбольную академию в свой час. Ну и вот там эту самую азбуку футбольную вывучала. Но про то, что з Рубіна Казанскага яна перайшла ў магілёўскую каманду, уже паспеў сказаць. Контрвыпад, зноў-такі, Яна Домін лезе туды наперад, як і просіць гэтага Михаил Соболев. Ну і класна ў гэтай сітуацыі шмат вопытная цэнтральная абаронца Віцебска Александра Якушевич згуляла, мяч выбіла за бакавую. Домін. Зноў яна ў цэнтры нашай увагі, прастрэліць ёй тут не даюць. Домін падтрымала Аліна Скідан, і вуглавы цяпер ужо для Дняпра. Аліна Скідан, футболістка з Украіны. Яна нарадзілася ў Жытомірскай вобласці. Ну і таксама з досведам. В прынцыпе, якраз такі, можа быць, і Віцебскую Дняпру не хапала у мінулыя гады ў складзе футбалістак, якія ведаюць, што такое перамагаць. Ну, про Денисенку, Ганну и Юлию у мінулым, таксама Денисенко, цяпер Жалезніку я сказаў. Ну, Скідан, конечно, больш малады. Гулец, удар по воротах! Як было небяспечна, да. Ну, такое ўражанне, што гэта хатняя зарыхтоўка стандарта. Калі б мяч пайшоў у далёкі вугал, я не ведаю, Конак здолела б все ж таки выцягнуць гэты мяч ці не. Удар галавой наносіла Елізавета Пінчук. У мінулым гулец каманды Крылы Саветаў з Самары. Дагэтуль яна некалькі сезонаў выступала за футбольны клуб Мінск. Ну і вярнулася на радзіму. Яна з Магілёва. Головой тут гуляе Бенкевич. Капункина. Домін.
вісне у яе на плячах. Просто тут Анастасія Сідарчук. Мяч зноў-такі сыходзіць за межы поля. 27-я хвіліна. Ну, я думаю, што тыя, хто рыхтаваўся глядзець гэтую гульню, мелі ўяўленне, як абедзве каманды вось адна з іншай гулялі ў папярэдні час. Ну, трэба, напэўна, сказаць пра мінулы сезон у першую чаргу. Зноў-такі шмат было супрацьстаянняў, 3 матчы ў межах чэмпіяната Беларусі, ну і яшчэ адна гульня ў кубку адбылася 15 сакавіка 24 года. Віцебск Днепр 0-1, там ўсё вырашыў адзіны гол Яны Домін на 76-й хвіліне. Давайте дагледзім гэтую атаку Віцебска з мячом Денисенко. Ну і тут класна у адборы магіляўчанкі гуляюць. Мяч у нагах Капункінай. Наскідан. І правілы былі парушаны зараз віцеблянкамі. Пасля гэтага, пасля матча першага круга 8 чэрвеня футбалісткі зноў-такі сустрэліся, гэтым разам ужо ў Магілёве. Ну і зноў Днепр быў мацнейшы. 1-0. Караліна Жытко на 44-й хвіліне рэалізавала пенальці. Праз 11 дзён адбыўся той самы матч чвэрцьфіналу Кубка Беларусі, зноў-такі ў Магілёве. Ну і на здзіўленне Віцебск узяў рэванш з буйным лікам 4-1. Наталья Васильева двойчы забіла на 7-14 хвілінах. Таксама Александра Якушевич і Марыя Пешына. Расіянка ось адзіным голам магіляўчанкі адказалі. І зрабіла гэта Караліна Жытко. Ну і нарэшце 14 верасня 1-1 команды разышліся. Жытко адкрыла лік на 24-й хвіліне. Кацярына Ільчыленка яго зраўняла на 61-й. Ну і цікава, што якраз такі сённяшні арбітр з Новаполацка Дмітрий Жахоўскі разам з сваім памочнікам Вячеславам Бучкіным таксама вось на тым матчы працавалі. Так што сапраўды гэта ўжо супрацьстаянне такое сур'ёзнае, у якім загадзя не скажаш, хто выйдзе пераможцам. Мяч у руках улады Галаваценкі, нікуды галкіпер Днепра не спяшаецца. А тым часам у нас ужо і паўгадзіны прайшлі. Галаваценка гуляе налева. Барбаренко па фланзе. Не было парушэння правілаў, трэба падымацца Несцюкович, она до апошняга тут змагаецца. Таварэвіч гуляе ў цэнтр. Денисенко, лёгка яе пазнаваць па гэтых салатавых буцах. Ну і вось такі закід у штрафную пляцоўку. Бачым і адтолку, дыяганаль закід. Вось так атрымалася. Ну і там, я так разумею, што імкнулася адгукнуцца на гэты пас Юлія Дубень. Ну, не атрымалася. Занадта моцна. Мяч туды накіравала Вероніка Толкун. Галаваценка разгуляла мяч, кароткі пас пайшоў на Пінчук. Барбаренко. Ну і бачым, да, прэсінг ад Віцебска. Гуляе назад Жалезнікава, і віцеблянкі няблага прэсінгуюць, глядзіце. Тут вось на правым фланзе просто не ведае пакуль што зараз гасцявая каманда, што з гэтым мячом рабіць. Таварэвіч укідвае на Толкун, ну і тая мяч губляе. Не, вуглавога тут не будзе, як гэтага хоча Сергей Вехцев, галоўны трэнер Віцебска. Зноў такім Галаваценка пайшла туды за мячом. Цікава, дзе там дзяўчаты, якія павінны гэтыя мячы падаваць. Чаму іх сёння няма? Ну вось не дапрацавалі тут у Віцебску пры арганізацыі гульні. Хаця вось там дзяўчына стаіць за баннерам нашага генеральнага партнёра. Так што бяру свае словы назад.
Домін. Развярнуцца ёй тут не даюць. Капункіна першая. Мяч таксама Валентина губляе. Сідарчук направа глядзі, там ёсць Толкун, і зноў такі тэхнічна не вельмі удала, мякка кажучы, згуляла Вераніка. Ну, такое здараецца, нічога страшнага. Барбаренко назад, мяч укідвае на Барлюгову. Нестюкович. Скидан. Мячом авалодвае, там открывается по фланзе Домін. Ну і мяч ёй якраз такі ідзе. Я на один дотык зноў такі на Скидан. Але чытае гэтую перадачу Кацярына Янчыленка. 32 хвіліны каманды ўжо у нас згулялі. І бачу, што 31 глядач, ось, калі верыць лічыльніку на нашым YouTube-канале, глядзіць гэтую гульню. Ну не, ўсё ж такі 84. Тут абнавіў я гэтую інфармацыю. Всё цяпер у нас правільна лічыцца. Ну, амаль што сотня. Няблага. Барлюгова на Барбаренку. Зноў-такі па фланзе падае Нестюкович. Не было фолу. Таваревич. Да, я прошу прабачэння, вось сказаў пра тое, што там Вольга Васильева на левым фланзе, Віцебска ў абароне. Вольга Васильева на замене, конечно ж. А на левым фланзе Арына Иванова. Трэба, конечно, было абавязкова выправіцца. Барлюгова налево, Барбаренко, перед ёй ёсць адкрыты фланг, але вырашыла вось так згуляць праз цэнтр. Валерыя ізноў мяч губляецца. Не трымаецца ён у нагах магілёўскіх футбалістак. Ну, напэўна, той класічны момант, калі можна сказаць, што не хапае апошняй перадачы. Цяпер ад апошняй контрвыпад Віцебска, мяч у штрафной пляцоўцы, Ганна Денисенко, офсайд. Ну, ўжо можна было нават і не біць па варотах. Па офсайдах у нас, дарэчы, 1-1. Памятаем мы, што Нестюкович у складзе Дняпра залезла ў становішча па зуглёй. Ну, цяпер тое ж самае зрабіла Ганна Денисенко. Хаця, в прынцыпе, вельмі сімпатычная гэтая атака развівалася каманды гаспадарскай. Барлюгова. Да, нікога сапраўды не было побач з ёй. Ну, свісток прагучаў, нешта там не спадабалася Дмітрыю Жахоўскаму. Праз галкіпера гуляе Барлюгова, Галаваценка направа. Ну і там адпрацавала, зноў-такі, трэба сказаць, Александр Несцярович, калі... Не. Так складана, ведаеце, з гэтымі лічбамі. У Віцебска на спінах... Не, там Янчыленка гэта была, да. Яна там барацьбу навязала Аліне Скідан. Ну, можа, в прынцыпе, Кацярына адкрывацца на адным, на іншым фланзе, мяняць іх, такім чынам блытаць саперніц. Хуткасная футболістка. Доўгі час яна выступала за гарадзенскія каманды пад кіраўніцтвам Дзяніса Леўчанкі. Ну, вось ужо не адзін сезон яна ў Віцебску, а вось дагэтуль якраз такі была ў Дняпры. Ну, нешта там у яе не атрымалася. Тут ужо трэба ў самой Кацярыны запытваць, што ёй у Магілёве не спадабалася. Ну, розныя бываюць, канешне, абставіны, і бачым мы, што і Днепр, у прынцыпе, можа прэсінгаваць, і гэты прэсінг, праўда, віцебскія футбалісткі разбіваюць, аднак памыляецца. Зараз Вераніка Толкун вельмі перажывае, канешне, з-за гэтага Сергей Вехцеў. Трэба мяч прымаць, а не гуляць адзін дотык. Ну, ёсць, канешне, мэты у віцяблянак, хочацца ім трапіць у рэшты-рэшту прызавую тройку. Ну і да таго ж прагнуць і магілёўскія футбалісткі. Вось чаму гэтая гульня, канешне, цэнтральная ў пятым туры Макслайн жаночай лігі. Денисенко
З развароту трапляе на мячом у Тацяну Нестюкович. Так, змяшчаецца ў цэнтр, дыяганаль. На Домін. Супраць Домін Арына Іванова. Ёсць там скідан побач з ёй, ёсць там таксама Юлія Жалезнікава. Ідзе Домін сама бліжэй да лініі варот. Мяч сыходзіць за бакавую. Аут. Иванова головой гуляя. Подбор за Пинчук. Проблему ее тут с опрацовкой мяча. Ну, тут можно только с Михаилом Соболевым погодиться. Трэба нормалёва мяч увести у гульню, так, каб ён лёг на штучный газон. Ну и пасля ўжо спрабаваць ісці наперад, канструяваць, камбінировать. И як вынік забіваць. Ну, пакуль што, канечне, да забітага мяча і Віцебскую Дняпру далёка. В прынцыпе, толькі можна узгадваць ось тыя два становішча па-за гульнёй. Ну, гэта зноў-такі не небяспечныя эпізоды. Ну і удар галавой пасля вуглавога Лізаветы Пінчук. Востры момант. Вось тут сапраўды. Ну і Пінчук у далёкі вугал ўсё ж такі мяч не выразала галавой. Чарговы штрафны. Выканае яго Аліна Скідан. Закід з мячом сустрэлася, але такі там з апрацоўкай праблемы. У Дашковай закід у штрафную. Нестюкович супраць яе Таварэвіч. Прапановвае сябе Барбаренко. Ну і перадачу не зрабіла Тацяна Нестюкович назад. Мяч страціла, ну і ўжо вымушаная она была правілы парушыць на Карыне Таварэвіч. Вось зараз нам буйным планам паказалі Тацяну і Карыну. Вось чаму зараз Тацяна Нестюкович не аддала гэтую перадачу. Прасіла ж мяч Валерыя Барбаренко. Ну, вырашыла, што здолее яна прайсці Карыну, не прайшла. І Лизавета Конак моцна наперад. Барбаренко моцна у цэнтр поля. Нестерович, даруйте. Так, понабивала мяч головой. Атака Віцебска, удар по воротах. И мяч пераправляе праз перакладзіну Владислава Головатенко. Ну, вось гэта ўжо адказ ад Віцебска на 40-й хвіліне. Вось на такі удар, ну, колькі там было метраў, напэўна, ну, 20, может быть, 23 до ворот. Головатенко справілася, ну, і павінна яна была гэта рабіць. Мяч ішоў роўна па пазіцыі галкіпера. Яшчэ адзін вуглавы. І зноў каля мяча Кацярына Янчыленка. Разгуляла з Нестерович. Ну і тая, так, будзем шчырымі, няўдала згуляла. Прастрэл зрабіць не ўдалося. Конечно, у цэнтры поля Віцебску не хапае Натальі Васильевай. Ужо даўно гэта, безумоўна, таленавітая футбалістка, траўмаваная. І, канешне ж, Сергей Векцев вельмі чакае яе аднаўлення, як і партнёршы па калектыву. Яна, канешне, больш сэнсу будзе ў цэнтры поля прыносіць Віцебску асэнсаванасці ў дзеяннях каманды. Ёсць у яе досвед ужо выступленні і за галоўную каманду краіны, за зборную Беларусі. Ну, вось, да, траўмы, гэта частка футбола. І ўдвая шкада, калі адбываецца так, што дзяўчаты ў нас траўмуюцца і выбываюць на доўгі час. Ну, ад сябе асабіста, канешне, зычу як мага хутчэй вярнуцца на поле Наталі. Штрафны для Віцебска, закід ад Янчыленкі. Знуткі мяч не паднімаецца высока, таму і небяспекі няма. Жалезнікава.
Железнікова супраць Толкун, і мяч застаецца ў магілёўскіх футболістак. Ну і, канешне, не Юлія Железнікова павінна была яго ў гульню водзіць, а Валерыя Барбаренка. Што яна зараз і зробіць. Укідвае назад. Барлюгова. І зноў прэсінг. І зноў ён працуе ў Віцебска. Протыкае мяч наперад Ігнаценкова. Ну і па назе. Атрымала яна, трэба паднімацца. Ну, высокарослая футболістка Юлія Ігнаценкова. Сідарчук, удар па воротах, Толкун наносіць і з мячом сустракаецца Владзіслава Галаваценка. Ну, будзем шчырымі, гэты удар моцным не атрымаўся, таму там ніякіх праблем у галкіпера не было. І адразу ж яна гуляе на скідан. Скідан назад, зноў праз Владзіславу Галаваценку. Ну і тыпова. Зараз што мяняецца вектор атакі, цяпер ужо мяч ідзе налева, дыяганаля, там нікога. Паспяшалася цэнтральная абаронца Дняпра. 43-я хвіліна, я думаю, самы час нам абвесціць, хто ж у рэзерве у складзе дзвюх каманд. Ангеліна Галенда, гэта рэзервовы галкіпер Дняпра, Анастасія Михайлова, Маргарыта Лазаренко, Марына Пушкар, Аліна Конева, Паліна Цыбульская, Віолетта Лагуценко, Ксенія Карпова, Евгенія Якусік. У Віцебска у рэзерве ёсць Дар'я Алёшына, гэта галкіпер, Софія Гірнік, Дар'я Рачкоўская, Ганна Кацэмба, Мілана Белавус, Алена Скрабкова, Карына Сярова, Вольга Васильева і Аліна Абдулаева. Мяч у ногах магілёўскіх футболістак. Страціла яго Дашкова. Ну, барацьбы шмат. Зноў-такі і застаецца. У прынцыпе, плюс-мінус роўныя па класе каманды. Я думаю, вы са мной, сябры, пагодзіцеся. Барбаренко мяч у штрафную пляцоўку закидывае низом. Ну и там адпрацавалі футболистки у синих цішотках. Барбаренко. Железникова назад. Бенкевич. Скидан. І зноў закид. Ну, не атрымліваецца низом, таму ось да гэтых самых длинных дыяганаляў ці вертыкальных закидаў звяртаюцца футболісткі. У прынцыпе, пра Днепр тут у першую чаргу трэба гаварыць. Ну, таму што ў прэсінгу Віцебс сябе паказвае ў другой палове першага тайму вельмі няблага. Выпад ад магілёўскіх гульцоў. Ну і тут трэба да мяча ўсё ж такі паспець, але не здолела гэтага зрабіць. Хто ж там быў? Гэта была Валерыя Барбаренко. Заканчваецца асноўны час першай паловы. Ну, я упэўнены, што Дмітрий Жахоўскі нічога кампенсаваць не будзе, таму што ў нас і паўз, в прынцыпе, не было. Падсумоўваць таксама асабліва няма чаго. Лізавета Пінчук вось галавой прабівала пасля вуглавога. Гэта быў самы востры момант за вось першы тайм. Ну, нядаўна прыкладалася там Толкун. Размяла яна вось такім ударам Владзіславу Галаваценку. У прынцыпе, так асабліва згадваць і няма чаго. Ну, думаю, што зараз свісток даць Дмітрий Жахоўскі. Ён гэта і робіць пасля першага тайма ў матчы 5-го тура Макслайн жаночай лігі. Віцебс Днепр, безгалявая нічыя. Давайце адпачнем.
Вертаемся на стадион ЦСКА Витебскі. Другі тайм матча 5-го тура Макслайн жаночай лігі Витебск Днепр 0-0. Пакуль што ў нас, ну і па ўсім бачна, што замен пакуль што не будзе у складах абедзвюх каманд, так што самы час яшчэ раз пра склады нагадаць. Днепр у варотах Уладзіслава Галаваценка. Полевые гульцы Виктория Барлюгова, Валерия Барбаренко, Алина Скидан, Татьяна Нестюкович, Валентина Капункина, Дарья Дашкова, Елизавета Пинчук, Юлия Железникова, Яна Бенкевич и Яна Домин. Не, все ж таки одна замена проведенная. Милана Белавус под 18 номером у складе Витебска уступая у гульню вось пасля перапынка. А замест каго? Вось зараз, напэўна, мы дыктара будзем слухаць. Ну, мне падаецца, што замест Юліі Дубень. Трэба, канешне, гэтую інфармацыю спраўдзіць. Ну, а пакуль што склад каманды: Сергея Вехцева, Лизавета Конак, гэта галкіпер, Арына Иванова, Анастасия Сидорчук, Карина Таваревич. Давайте послухаем. Игрок под номером 13 Игнатенкова Ольга. В игру вступает игрок под номером 18 Белаус Милана. А вось не замест Дубень, а замест Ольги Игнатенковой. Вышла Милана Белавус. Далее по складе: Ганна Денисенко 7, Александра Якушевич 10, Верника Толкун 11, Александра Нестерович 14, Юлия Дубень 17, Катерина Янчеленко 77. Ну и вось замест Игнатенковой вышла Милана Белавус. Белавус — гэта тая футболистка, якая забила першы гол Витебска ў гэтым чэмпіянаце у вароты Мінска. Скарысталася она памылкай галкіпера гараджанак, ну і забіла, як я ўжо гаварыў, да апошняга Витебск прэтэндаваў на 3 ачкі, на сенсацыю ўжо ў першым туры, аднак все ж таки не здолеў выйграць у Мінска вось на сваёй тэрыторыі. Што датычыцца першай паловы, быў у нас адзін супер востры момант з удзелам Лизаветы Пинчук, и она на ближней штанзе отгукалась на подачу з вуглового, пробила у далекий вугол, ну мяч там крышечку со створом разминуўся, а у іншым выпадку, я думаю, что были бы, конечно ж, у Лизаветы Конак вялікія проблемы. Ну, в принципе, працаваў прэсінг у віцеблянак у першым тайме, і фрагментамі вельмі складана было, конечно, з абароны магіляўчанкам выходзіць. Тым не менш, вялікіх праблем у Уладзіславе Галаваценцы віцеблянкі не прыдумалі. Так што пакуль у нас вось такая безгалявая нічыя ў цэнтральным матчы 5-го тура Макслайн жаночай лігі. Генеральный партнер женской лиги компания Макслайн, и у нашего генерального партнера для всех новых игроков интересное предложение, приветственный бонус 22%. Мяч у руках Арыны Ивановой. Аут для Витебска. Нема варыянтаў. Иванова уздоўж бакавой на Денисенко укидывае. Зноў Иванова. Один дотык няблага там згуляла Дубень. Ну и тут, конечно, не павінна памыліцца Виктория Барлюгова. Адчувала яна, што Милана Белавус ідзе па яе слядах. Выбіла мяч, не рызыкуючы у аут. І зноў Иванова на Янчеленку. Скидан. Моцна наперад. Ну и мяч, конечно, сыдзе ў аут. Якушевич не трэба, конечно, мяч з аута ўводзіць. Ёсць спецыяльна чалавек для гэтага. Гэта Арына Иванова, і тут фол. Фол з боку Юліі Дубень. Давайте еще раз поглядим на паўторы. Да, ну прайшлася так вось по ногах, по пятках Алине Скидан Дубень. Безумоўны фол. Диагональ чарговая. Тут спокойно гуляе Якушевич. Янчеленко.
Ну і вось не хапае ўсё ж таки футбалісткам хуткасцю прыняцця рашэнняў, таму і гэтыя страты мяча адна за адной ідуць. Жалезнікава да апошняга тут змагалася, абвастрыць не ўдаецца адной з сясцёр і самых вопытных гульцоў у нашым матчы. Пінчук наперад, адзін дотык у цэнтр, і вось так гуляе Анастасія Сідарчук. Ну, Барбаренко тут спакойна дзейнічае, аддае мяч галаваценцы. Ну і з апрацоўкай мяча праблемы ў Дубень. Капункіна на скідан. Домін. Іванова, аут. Шмат сумбуру, канешне. Да, хацеў я не забыцца на тое, каб павіншаваць аднаго з прадстаўнікоў трэнерска-адміністрацыйнага штаба Дняпра з днём нараджэння. Гэта Эдуард Эдуардович Балтрушевич, начальнік каманды, ад сябе асабіста. Віншую я яго. Ну і, канешне ж, усе пажаданні, якія ось у такія дні павінны быць, ідуць для яго. Ну і цікава, што Эдуард Балтрушевич у свой час актыўнай гульнявой кар'еры таксама абараняў колеры віцебскіх клубаў. Ну і чэмпіёнам Беларусі у складзе магілёўскага Дняпра ў далёкім ужо 1998 годзе ён стаў. Ну вось цяпер з дзяўчатамі працуе. Атака магілёўскай каманды якраз такі зараз, і удар па варотах у бліжні вугал, мяч ідзе міма. Ну вось гэты эпізод дакладна пойдзе у відэаагляд. Ну і, канешне ж, паўтор моманта. Удар па варотах быў нанесены нікім іншым, як, мне падалося, Валентина Капунькіна гэта была. Крышачку не хапіла ёй дакладнасці. Конак. Мяч разгуляла з Несцяровіч. Денисенко, Пінчук у адборы малайчына Капункіна. Мяч захавала для сваёй каманды і на скідан згуляла направа. Ідзе наперад украінска. У цэнтр перавод. Ну і там да гэтага мяча імкнулася Тацяна Несцюковіч. Не, ўсё ж таки, напэўна, яна зараз прабівала, не Капункіна вось у папярэднім моманце. Ну і зараз за мяч не зачапілася, тым не менш вуглавы для гостей. 53-я хвіліна толькі што стартавала. Да, сёння у нас, бачу я, у чаце трансляцыі не такі шмат каментароў. Усе, напэўна, занятыя тым, каб глядзець футбол, падтрымліваць каманды. Ну і гэта, канешне, вельмі прыемна, гэта ўражвае. Часта бывае так, што у нас там проста чат за нейкі час можа набрыняць гэтымі самымі паведамленнямі ад вас, сябры. Ну, сёння гэтага пакуль што ў усялякім разе няма. Разгулялі магілёўчанкі мяч, падачу ў штрафную пляцоўку выносіць Якушевіч. На падборы аказалася Мілана Белавуз. Несцюковіч. Не даюць ёй тут сапраўды развярнуцца. Барбаренко і фол, да, гэта штрафны удар прызначае Дмітрый Жахоўскі, арбітр для гасцей. І правілы парушала Мілана Белавузская, на замену выйшла. Гэта была яна. Да, зручна, канешне, левай ногой зараз падачу рабіць Валеры Барбаренцы. Яна зараз гэтым і зоймецца. Ну, мажліва, і гэты стандарт таксама да чагосьці небяспечнага прывядзе. Падача пайшла. Трэба прабіваць па варотах, удары, мяч у сетцы. 54-я хвіліна становіцца шчаслівай для магілёўскай каманды. Вось, быццам бы ваш каментатар насурочыў для Віцебска. Ну і, адпаведна, стаў такім шчаслівым знаком, стали шчаслівым знаком словы яго для магілёўскай каманды. Яна выходзіць наперад. Ну і стандарт якраз такі і прывёў да гэтага гола, і мяч у вароты адправіла Тацяна Несцюковіч. Яшчэ раз скажу, на 54-й хвіліне магілёўская каманда выйшла наперад.
хорош, продлили, здорово, Таня, умничка! Ну і трэба звярнуцца да статыстыкі, якая-ніякая яна ўжо ёсць для Тацяны Несцюковіч. Гэта другі гол у Макслайн жаночай лізе. Под номером 17 Нестюкович Татьяна. І атрымліваецца яна у нас зраўніваецца па колькасці галоў са сваімі аднакамандніцамі Янай Бянкевіч і Лізаветай Пінчук. Віцебск зараз хоча нешта прыдумаць у адказ. Ну і мы ведаем, што заўсёды для каманды, якая толькі што забіла, небяспечнымі наступныя хвіліны робяцца, яна можа адразу ж і прапусціць. Глядзім, удар па варотах наносіць. Зараз не такі ўжо і моцны, правда, аказаўся гэты удар. Ці то Белавуз, ці то Дубень, вось хтосьці з іх. Галаваценка мяч разгуляла з Янай Бенкевіч, менавіта яна з Барлюговай сёння у цэнтры абароны. Ну, Аліна Конева, адпаведна, на лаўве запасных. Не ведаю, па якой прычыне. У прынцыпе, апошнія сезоны яна была абсалютна дакладна гульцом стартавага складу. Ну, вось, канкурэнцыю прайграе, атрымліваецца. Конева не гуляла і супраць Дюшпалес-ДУ, ну і сёння таксама ў рэзерве. Ну, яна шмат прапусціла ў міжсезоне там з-за пашкоджання, якое атрымала ў адным са спарынгаў. Можа быць, гэта таксама прычына. Скідан адпрацавала з ёй да канца Кацярына Янчыленка. Ну і у нас зноў-такі вось той самы на гэтую хвіліну лік 1-0, самы часта, які сустракаўся вось у матчах гэтых каманд у сезоне 2024. Я ўжо пра гэтыя гульні гаварыў. Ну і вось гэты лік двойчы сустракаўся. Двойчы Днепр выйграў 1-0. Ну і 4-1 была перамога Віцебска. І 1-1 вось пакуль што ў самым крайнім матчы 19 верасня ён адбыўся. Вось такі лік быў нічыйны. Зафіксаваны Белавуз не падпускае да мяча ўсё ж такі яе Яна Бенкевіч, выбівае яго за межы поля. Карына Таварэвіч. Зноў-такі прынцыповасць ёсць. Вось згуляць супраць свайго былога клуба. Гэта заўсёды дадатковая матывацыя, я ўпэўнены ў гэтым. Ох, які момант тут атрымала Юлія Дубень у стыку з Вікторыяй Барлюговай, аднак мяч застаецца ў магілёўскай каманды. Контрвыпад Жалезнікава з мячом у штрафной пляцоўцы. Ну вось ўсё ж такі хуткасць развіцця гэтай атакі была сцішаная. Дынамікі крыху не хапіла. Ну, балазе, што ўсё там добра і з Барлюговай, і з Дубень. Так выглядала гэта ўсё на карцінцы дастаткова сумнавата. Ну, не дайшла ў нас справа там да дапамогі медычнай футбалісткі. Значыць, ўсё з імі нармальна. Капункіна ў цэнтры поля ідзе наперад. Гэта фол з боку Анастасіі Сідарчук. У мінулым сезоне яна разам з Юліяй Дубень абаралялі колеры бабруйчанкі. Ну, гэтая каманда ўжо не выступае ў жаночай лізе, як вы ведаеце. Цяпер і Сідарчук і Дубень у Віцебску. Ну і зноў-такі трэба сказаць, што Юлія Дубень чэмпіёнка Беларусі. Станавілася на ёй у складзе Мінска і Дынама Бдувка, так што гэта таксама вопыт, сур'ёзны вопыт, які, канешне, дарэчы, вельмі гэтаму амбіцыйнаму віцебскаму калектыву. Зараз Дмітрий Жахоўскі прызначае штрафны удар для Віцебска і каля мяча. Ну, канешне, каму быць, як і не Кацярыне Янчыленцы. Забяганне. Арына Іванова тут робіць, ну, Янчыленка мяч у штрафную пляцоўку, бліжэй да яе адпраўляе, выйграе там барацьбу Несцяровіч.
Жалезнікова. Барбаренко зноў на Жалезнікаву, тая з мячом на правым фланзе, ну і чытае гэтую перадачу класна. Зараз дзейнічала проста шыкоўна Кацярына Янчыленка. Можа быць, яна зараз і гэтую перадачу галявую звяла у нішто. Вось такімі дзеяннямі. Гэта вопыт, канешне, ён сапраўды спрацоўвае, ім карыстаюцца футбалісткі, якія ўжо не першы сезон у футболе і ў жаночай лізе. Парушаны правілы зараз на Яне Домін. Пастаўце, сябры, калі ласка, падабайкі гэтай трансляцыі. Ну і нагадваю, что можно подписаться на социальные сетки, которые так и называются «Женский футбол Беларуси». С посылки под плеером этой трансляции вы знойдете. Ну и подпишитесь, калі яшчэ гэтага не зрабілі, на наш YouTube канал. Роўна гадзіну команды провели на футбольном поле. Нагадываю, адзіны мяч провела Татьяна Нестюкович на 54-й хвіліне. У выніку стандартнага становішча, а менавіта штрафнога удара, які выконвала Барлюгова. Мяч прыйшоў на нагу Нестюкович, нікога побач з ёй не было, і ў прынцыпе ёй ніхто не перашкажаў з выгоднай пазіцыі расстраляць вароты Лізаветы Конак. Да, што Віцебск, што Днепр, гэты стартавы адрэзак Макслайн жаночай лігі праводзяць вельмі упэўнена. Ну і калі вось ўсё ў нас скончыцца перамогай Днепра, то максімальны вынік будзе ў каманды Михаила Соболева. Ну і ў прынцыпе не хочацца, канешне, забягаць наперад, аднак можна будзе сказаць, што гэта прэтэнзія на прызавую тройку. Чаму бы не? Удар па варотах здалёк наносіцца, ну мяч ідзе ў бок ад варот занадта. Хаця там, напэўна, рыкашэт ўсё ж такі быў. Ці не? Не, удар ад варот, все нормально. Галаваценка не спяшаецца. Владислава, ну а сапраўды, навошта ёй гэта рабіць? Гуляе налева яна. Жалезнікова. Памятаю я, што у матчы першага тура якраз такі Лізавета Пінчук у цэнтры абароны дзейнічаў. Ну сёння у цэнтры поля, у апорнай зоне. Атака Віцебска, да удара па воротах справа не доходзіць, і зараз малайчына просто. Хто ж там быў, не паспеў я заўважыць. Ну, калі б не гулец Дняпра, яка зараз выбіла мяч, ага, гэта была якраз таки Ліна Скідан, то ён бы дайшоў да Янчыленкі, і тая б, напэўна, магла просто запытацца нават у галаваценкі, у які вугал мяч адпраўляць. Так што зараз Скідан сапраўды гэтую пажаранебяспечную сітуацыю выправіла у сваёй штрафной. Паспела першай да гэтага мяча. Да, перажывае і нервуецца, безумоўна, Сергей Вехцев. Ну, безумоўна, як і Михаил Соболев. Гэта, канешне, сустрэча за 6 балаў. Тут па-іншаму і быць не можа. Скідан далёка ідзе, да, ну і зараз звяртае ўвагу на гэта Сергей Вехцев, маўляў, ну, ўжо так далёка не трэба ісці, а Скідан, паглядзіце, якая хітрая, яшчэ метры на 2 вось да межаў, в прынцыпе, цэнтра поля, вось да цэнтра бліжэй падышла і мяч заўтра укінула. Вось все зрабіла, як і трэба было. Ну, у міжсезонне трэба сказаць, што пэўныя змены ў складах абедзвюх каманд.
былі праведзены. Сышлі у Новополацкі «Нафтан» дзве футбалісткі са складу Віцебска. Гэта Ганна Завадская, абаронца, і нападаючая Дар'я Міхан. Ну, думаецца, што не вытрымалі яны канкурэнцыю, ну і было прынята рашэнне з імі развітацца. «Нафтан», дарэчы, у матчы, які зусім нядаўна скончыўся гэтага 5-го тура, саступіў на сваім полі Мінску з лікам 0-7. Так, на усялякі выпадак для вас скажу, хто, можа быць, не ведае. Ну, што датычыцца, ну, працягну, правда, яшчэ з Віцебскам, Валентина Нижегородова таксама сышла з каманды, яна далучылася да Белшыны Бабруйскай, ну і Сабіна Казеева, Марыя Пешина. Расіянкі, яны таксама больш не выступаюць за Віцебск. Што датычыцца Дняпра, то тут склад, в прынцыпе, удалося зберагчы Михаилу Соболеву. Адзіная, канешне, сур'ёзная страта — гэта гулец нашай нацыянальнай зборнай Караліна Жытко, якая ось зусім нядаўна 2 матчы запар вось за галоўную каманду краіны у лізе нацый правяла. Яна цяпер выступае за казанскі «Рубін». Калі я не памыляюся, 3 сезоны была ў Магілёве. Ну і сапраўды лідарам каманды стала. У мінулым сезоне была прызнаная лепшым нападаючым Макслайн жаночай лігі. Канешне, пайшла яна на павышэнне, будзе яна прагрэсаваць у «Рубіне». Галоўнае, канешне, каб была практыка. Удар па варотах, скідан наносіць роўна па пазіцыі Лізаветы Конак. Канешне, вось Конак трэба спяшацца. Нам паўтор паказваюць удара Аліны Скідан. Ну, каб мацней, канешне, каб мяч у вугал і пайшоў, было б больш карысці для магіляўчанак. Ну, прабіла Скідан так, як прабіла, што тут дадаць? Ну, так што вось больш, напэўна, суцэльна выглядаць павінен магілёўскі калектыў у гэтым сезоне. Ну і можа ён, напэўна, замахнуцца і на медалі, чаму бы не. Атака віцебская каманда, удар па варотах, і зараз, ну, просто выбачае Ганна Денисенко саперніка. Ну, магчыма, крыху паспяшалася зараз Денисенко. Вось мяч у штрафной, і можна было яшчэ ісці, вырушваць наперад на галкіпера, зблізіцца з ім, ну і гэты момант все ж таки абярнуць голам Ганне Денисенцы. Ну, вось гэта быў сапраўды 100% момант, які все ж таки не канвертавала ў гол Ганна Денисенко. Ну і правал у абароне Дняпра таксама трэба, канешне, пра гэта сказаць. 68-я хвіліна, парушаны былі правілы зараз на Юліі Жалезнікавай, ці не? Не, все ж таки все там нормально. Гэта аут для Дняпра. Пінчук далёка мяч ад сябе адпусціла, яго перахапіла Денисенко. Можна згуляць на Янчыленку. Денисенко ў цэнтр, няблага. Белавус зноў на Денисенку, і было нязручна мяч прымаць Ганне. Не хапае, канешне, вось хуткасці Ганне Денисенцы, не ведаю, з чым гэта звязана, але вось у некаторых момантах так выключаецца, напэўна, з гульні дзесьці, да, там, дзе магла ўзрывацца, там, дзе магла быць больш мабільнай. Ну, не буду я тут ніякіх рабіць больш высноў і больш ніякіх слоў казаць. Марына Пушкар з'яўляецца на футбольным полі ў складзе Дняпра на 69-й хвіліне і замяняе яна Дар'ю Дашкову. Першая замена ў нашым супрацьстаянні. Ну і зараз вось так па-братэрску нават Михаил Соболев абдымае Дар'ю Дашкову. Ну, я ўжо пра яе колькі слоў у тайме нумар 1 паспеў сказаць. Да, шмат яна заставалася без футболу, ну і зараз набірае кандыцыі, зноў такі гэты смак ось адчувае, да, ад гульні. Гэта, канешне, не можа не радаваць.
Ну и вось Люда Головатенко пишет «Днепр вперед» у чате нашей трансляции. Я так разумею, ох, який момент. Зараз под мои гэтыя словы, як Лада Головатенко мяч забирае ў руки. Напэўна, Люда своячница. Это удар по воротах был, да, склалася. Головатенко зрабила кидок направо, мяч забрала у руки, зафіксавала яго. Ну что ж, зараз павінен распачацца сапраўдны футбол. У нас ідзе 70-я хвіліна гульні. Я думаю, вы разумееце, пра што я тут кажу. Сказаў я пра то, як скончылася гульня ў Новополацку. Мінск выйграў у Нафтана 7-0. Ну і берасцейская Дынамо сёння саступіла аднаклубніцам са сталіцай з лікам 0-2. Хаця на працягу гадзіны ось пад начальным Андрэя Сычка удавалася адбівацца ад гэтых наскокаў. Там дзесьці шанцавала, канешне, Дар'і Вінаград, галкіперу берасцейскага Дынамо. Ну, все ж таки чэмпіён сказаў сваё важкае слово, і галы Капышы і Эмі зрабілі сваю справу. Прастрэл! Трэба забіваць! Ну, была не гатовая. Вось да такога развіцця падзей Юлія Жалезнікава, капітан Дняпра. Класна там згуляла Валентина Капункіна. Давай яшчэ раз паглядзім. Дзвюх футбалістак яна абышла, і вось крышачку мяч не на нагу пайшоў Юлі Жалезнікавай. Ну, было і, конечно, зарыентавацца складана ў такой сітуацыі. Яшчэ адзін вельмі неблагі момант для гола ствараюць для сябе футбалісткі Михаила Соболева. Мяч у нагах Таварэвіч. Гуляе яна ў цэнтр поля. На Сідарчук. Таварэвіч на Толкун і памылка. Пушкар. Барбаренко. Мяч сыходзіць. На падаху трыбун, так крышачку паскакаў, ну і пайшоў. Усе гэтыя паўзы, канечне, яны на карысць каманды, якая вядзе ў ліку. 54-я хвіліна. Тацяна Несцюковіч забіла яго 1-0. Зноў выпад Віцебска, прастрэліць не даюць тут Мілане Белавус. Яна Бенкевіч класна гуляе ў абароне. Вуглавы для футбалістак у сініх цішотках. Ну что ж, ось Мілана Белавус, да, я сказал, что первая замена была у матче, калі вышла Пушкар. Не, Белавус была заменена вышла на замену замест Ольги Игнатенковой. Ну, таким чином у нас по одной рокіроўцы Сергей Вехцев и Михаил Соболев зрабілі. Каля мяча, конечно ж, Кацярына Янчыленко. Подача левой ногой. Мяч пролетая праз штрафную пляцоўку, працінае яе і сыходзіць за лінію ворот. Все спокойно, і зноў-таки не трэба зараз спяшацца Владиславе Головатенцы. Сёстры не хочуць забіваць адна адной, піша Сергей Меркуленко. Ну, можа быць. Ну, гэта жарт, конечно, ад Сергея. Безумоўна, на футбольным полі ніякага сваяцтва няма і быць не можа. Ну, цікава, сапраўды. Ну, і цікава, што муж Юлі Жалезнікавай, ён таксама ж футбаліст. Вось такія выпадкі ўвогуле ў нашым беларускім футболе. Можа быць, гэта такі адзіны выпадак, і ён сапраўды цікавы, і больш аналагаў яму няма. Гуляе головой Скидан на подборы першая Домін. Денисенко. А от для кого? Все ж таки, да, для Витебска. Все правильно. Так низко садимся. Вика, слышишь? Мы очень глубоко, очень много пространства у них. Закликая свою команду вось так не опускаться занадто низко до своих ворот Михаил Соболев. Я ось адмыслова не стаў нічога казаць под гэтае слово галоўнага тренера. Ну, гэта псіхалогія, зноў-такі, сябры. Я думаю, вы со мной пагодзіцеся, што трэба абараняць
гэты лік, які задавальняе абсалютна Днепр. Вось такія думкі у футбалістак з Магілёва. Як ты іх не заклікай, ну складана, канешне, складана рабіць так, каб і ішлі ўсё ж такі бліжэй туды ў цэнтр поля сустракаць саперніц. Зараз фол каля штрафной пляцоўкі. Фол на Юліі Дубень. Мы памятаем, якім чынам магілёўскія гульцы забілі свой гол. Я ні на што не намякаю, але тым не менш. Ну і зараз вось план каля мяча Кацярына Янчыленка. Яе гол з пенальці прынёс перамогу у мінулым туры Віцебску на поўдні Беларусі ў Пінску. І вось эмоцыі Михайла Соболева. Штрафны. Кацярына Янчыленка б'е па варотах, але няўдала. Вельмі няўдала. І тут па-іншаму не скажаш. Я тут абсалютна не перабольшваю. Да, класны быў момант, канешне, у Ганны Денисенкі. Не было фола! Перахопліваюць мяч у Віцеблянкі каля чужой штрафной. І вось туда на Толкун гуляе Сідарчук. Падача Толкун, выходзіць з ворот Галаваценка. Чый падбор? Падбор за Сідарчук. Тая б'е, гэты удар заблакаваны. Ох, складана зараз Дняпру вось у гэтыя хвіліны. І сапраўды мае рацыю Михаил Соболев, калі патрабуе наўпрост сваіх футбалістак так нізка не апускацца да сваёй штрафной, не даваць прастору для дзеянняў віцеблянкам. Скідан. Капункіна. І ў адзін дотык Яна Домін ёсць перад ёй прастора, та адразу ж робіць перадачу штрафную. Удар па варотах і Пушкар магла зараз на 76-й хвіліне рабіць лік ужо 2-0. Але. Паўтор моманту. Ну, класная камбінацыя. Развівалася яна там з удзелам Скідан, Капункінай. Ну і вось зрабіла Яна Домін гэты прастрэл. Калі б, напэўна, больш удала з мячом сустрэлася Марына Пушкар, ну, гэта быў бы гол, і гол вельмі прыгожы, эфектны. Будзе зараз замена, наколькі я разумею, у складзе магілёўскай каманды. Можа быць нават і замена змушаная, там яна камусьці патрабуецца. Ну гэта я мяркую так па словах Михайла Соболева. Зараз ён крычаў, што трэба фаліць на чужой палове. Можа быць, не так я гэта яго словы зразумеў. І не з гэтай прычыны трэба гэты фол рабіць. Ну, паўзы ў нас няма. Янчыленка, удар па варотах. Спакойна. Мяч прымае ў рукі Уладзіслава Галаваценка. Яна Бенкевич. Па фланзе. Ну там Якушевич, конечно, не могла себе дазволіць памыліцца. Конак. Лизавета, дарэчы, стала сапраўды героем матча у Брэсце ў другім туры. Яна здолела пенальці парыраваць ужо ў самым канцы гульні. Не змагла яе перагуляць вось з 11-метровай пазнакі Наталія Смыкович. Ну і Віцебск выйграў, дзякуючы гэтаму 1-0. Ох, памылка тут якая ад Конакі! Мяч не ў варотах усё ж такі. Стаў я узгадваць тое, як выдатна гуляла Конака. Яна амаль што тут не наварыла. Евгенія Якусік выходзіць пад 97-м нумарам на поле. І таксама Паліна Цыбульская. Нам паказваюць момант, да, Жалезнікава Юля магла зараз, ну, абавязана просто была забіваць. Ну, такое таксама здараецца. Так, выйшла ў нас Якусік. І выходзіць зараз Цыбульская замест Яны Домін.
Игру покинули номер 17 ну і так само Тетяна Нестюкович замененная, вось якраз замест яе вышла Евгений Якусик. Тетяна Нестюкович пакуль што яе трапны стрэл прыносіць перамогу ў рэжыме лайв магілёўскай камандзе. Але яшчэ ёсць час у віцяблянак. Канешне, калі б зараз Жалезнікава забіла, то гэта была б, канешне, сур'ёзная подстава гаварыць пра тое, што перамога дастанецца Дняпру. Аднак не будзем мы спяшацца. Ну і зноў-такі вось можна сказаць пра тое, што сёстры сапраўды не хочуць забіваць адна адной. Вось пісаў не так даўно Сергей Меркуленко пра гэта. Быў класны момант у Ганны Денисенкі. Зараз яшчэ больш шыкоўны у Юліі Жалезнікавай, аднак сёстры імі не скарысталіся. Гуляе галавой Барлюгова. Падбор за віцяблянкамі. Якушевіч. Иванова. Сыходзіць яна тут ад Паліны Цыбульскай, якая толькі на поле выйшла. Мяч у Денисенкі, перад ёй Бенкевич ёсць. Денисенко вымушаная гуляць назад. Закид у штрафную ад Ивановай. Янчыленко. Янчыленко у штрафной. Мяч не выйшаў. І выносіць яго цэнтральны абаронца. Барлюгова гэта была. Зноў Ганна Денисенко. Усе падборы за віцяблянкамі застаюцца. Да, складана Дняпру. Складана захаваць гэты лік, які поўнасцю, канешне, задавальняе каманду з Магілёва. Але пакуль што, ну, як кажуць, гнецца, але не ламаецца Днепр. Конак. Направа. Таварэвіч. Якусік. Ну, Таварэвіч згуляла на Сідарчук. Тая яшчэ зноў наперад на Ганну Денисенку. Іванова. Была казахстанка, робіць закид. Гуляе галавой Барбаренко. Ну так просто вось гэтай сур'ёзнай такой кубкай у цэнтры каля штрафной пляцоўкі стаяць магілёўскія футбалісткі. Высахаць сам-насам і мяч у сетцы. Дубень. 82-я хвіліна. 1-1. Ну, ведаеце што, нездарма Михаил Соболев заклікаў сваіх так нізка не садзіцца. Юлія Дубень зраўнівае лік, і для чэмпіёнкі Беларусі неаднаразовай, дарэчы, гэты мяч становіцца ўжо 4-м у гэтым чэмпіянаце. Давайте зноў глядзець, да, як тут все яна зрабіла. Ну, один дотык перагуляла Владиславу Галаваценку, якая выйшла наперад, скарачала вугал абстрэлу. Ну, складана было, конечно, голкіперу. Тут Галаваценцы ніякіх прэтэнзій не прад'явіш, а вось цэнтральным абаронцам гэта можна зрабіць. Яны, конечно, у гэтай сітуацыі не вельмі пісьменна згулялі. Як гэтая перадача, як гэты закид прайшоў, ну, вытлумачыць, калі шчыра, гэта я не магу. 1-1 у нашым матчы цэнтральным у 5-м туры Макслайн жаночай лігі. Ну вось, пасля гэтага гола, які Юлія Дубень забіла, у нас прачнуліся, так бы мовіць, заўзятары віцебска ў чаце трансляцыі. Александр Хадаренко тут. Ну і Антон Морозов падтрымлівае Днепр. 94 гледачы. Можа быць, нават тыя, хто сёння у статусе гаспадароў, будзе імкнуцца нават вырваць перамогу. А чаму бы не, урэшце. Бачым мы, што так па інерцыі пасля свайго гола наступае Віцебск. Гуляе Галаваценка направа. Там, напэўна, Бенкевич, да, такі ёсць. Менавіта Яна рабіла гэты вось закид дыяганальны. Лиза, ты, Лиза! Домой, Марин, домой! Ярик есть!
уйди. Держать. Да. Заченька есть, отдай. Нервуецца Днепр, нервуецца гэтыя хвіліны вось і перад голам, і цяпер таксама Толкун ідзе на яе наўпрост Барбаренко, мяч даходзіць да Денисенкі, ну і тут Денисенко памылілася. Пушкар мяч адпраўляе за межы поля. Ну што, яшчэ будзе у нас замена. Да, сапраўды под 20-м нумарам расіянка Алена Скрабкова выходзіць на футбольное поле. Игру покинул игрок под номером 11. Толкун Вероника. Замест Веронікі Толкун. Игрок под номером 20. Скрипкова. Заўважная была Вероніка ў першым тайме, ну крыху так меней ужо пасля перапынку. Ну і мне так падаецца, што больш все ж таки левым флангам, вось тут, дзе Янчыленка атакавалі у другім тайме гаспадары. 5 хвілін асноўнага часу у нас застаюцца. Не доходит пас до Янчыленкі. Тут уважливой была скидана. Адразу по фланзе Курыльчик. Не, это Полина Цибульская. Обвострить ситуацию не здолела Полина. Полин, перед собой 77. Юль. Иванова назад на Якушевич. Помылка. Не так шмат, конечно, помыляется Александра и шмат досвіду. Ну, зараз яшчэ і правілы парушыла яна на Валентине Капункінай. Зноў стандарт. Зноў да мяча падыдзе упэўнены Барбаренко. І зноў штосьці цікавае з гэтага эпізода можна гасцям выціснуць. Ну, ўжо няма на футбольным полі Несцюковіч. Можа быць, іншая гераіня знойдзецца. Хто яго ведае? 4 хвіліны. Ну і, канешне, было шмат замен, будзе штосьці кампенсаваць Жахоўскі. Падача ад Барбарэнкі! Самі вы пабачылі зараз, што нічога тут не атрымалася. Вось у гэтым эпізодзе, канешне, не так удала згулялі, ось як на 54-й хвіліне прыезджыя гульцы. Віцебск хоча вырваць перамогу. Па ўсім гэта бачна. Так, вот Скрабкова на Дубень. Янчыленка выбівае мяч. Так, свечку запаліла зараз Бенкевич. Сідарчук направо. Не доходзіць пас да Белавуз. Барбаренко, гэта фол, да. Мілана Белавуз зараз гуляла не по правилах. Виолетта Лагутенко выходит на поле замест Полины Цибульской. Отворотная замена. Кольки там Цибульская провела на поле. Лагутенко Виолетта. І чамусьці Михаил Соболев вырашыў яе замяніць. Ну, ось Ольга Верхолайцева, Витебск, молодцы, вперед за победой написала. Думаю, что это свояк Кацярыны Янчыленкі. Ну, тому что у дзявостве Кацярына была як раз таки Верхолайцевой. Так что тут, як кажуць, все логично. Ну и Люда Головатенко за Днепр переживае. 89-я хвіліна. Роўна у нас на гол Татьяны Несцюкович отказала трапным ударом Юлия Дубень. В принципе, Юлия Дубень у першым тайме абсолютно была не заўважана, і мяч рэдкі момант, калі вось да яе даходзіў. Штрафны для Днепра.
Короткий пас на Капункину. Зноў праблемы. Янчыленка по фланзе. Ну, гэта безадрасна і недакладна. 2 ў 1, як гаворыцца. Скидан. Бенкевич. Гэтыя апошнія хвіліны зноў-такі быццам бы мы вяртаемся у пачатак гульні, няшмат асэнсаваных дзеянняў. Ну, гэта проста размінка для Елізаветы Конак. Апошняя хвіліна асноўнага часу. Няўжо ў нас тут у Віцебску ўсё вось так і скончыцца з лікам 1-1? Ну, хутчэй за ўсё, што так. Толкун молодец, написал пользователь с ником друг. Верника Толкун уже не у гульни. Тут фол. Атрымала па нагах Аліна Скідан. Две хвіліны. Команды перагуляюць у другім тайме. Ну што ж, каля мяча Яна Бенкевич. Паглядзім, што ў яе атрымаецца. Ну, моцна наперад гуляю. Адзін дотык Жалезнікава, там Несцяровіч галавой згуляла у сваю чаргу. Иванова на Якушевич. Завтра команда АБФФ У-19 прыме Дзюшпаль-СДУ, а палове на 1 гадзіну распачнецца эта гульня і пройдзе на стадыёне Дынамо Юні ў Мінску. Ну і таксама 15-й Гомель у Добрушы прыме Бабруйскую Белшыну. Ось гэтым матчам і завершыцца 5-й тур Макслайн жаночай лігі. Ужо адна з 2 кампенсаваных хвілін у нас бадай што завяршылася. Ну, бывае усялякае. Але падаецца, што ўсё у нас так і скончыцца нічыйным зыходам. Ну і адпаведна, што мы будзем мець для каманд пасля 5 матчаў. У Скарбонцы Віцебска 11 ачкоў, пасля 4 у Дняпра адпаведна 10 балаў. Ну, Днепр ўжо прапусціў 1 з тураў у першым коле. Так што сваё ён яшчэ набярэ. Пакуль што у каманды мінус 1 гульня. Моцна наперад адпраўляе мяч Елізавета Пінчук. Там Лагуценка, але адцясняе яе корпусам. Гуляе вельмі пісьменна Александра Якушевич. Ну, думаю, Конак зараз мяч будзе выбіваць наперад. І мы апошні свісток Дмітрия Жахоўскага пачуем. Як і 14 верасня мінулого года гэтая гульня таксама з лікам 1-1 завяршаецца. Адкрыла лік Тацяна Несцюкович. Мяч у адказ Юлій Дубень. Андрей Ільєня на гэтай гульні для вас працаваў. І всім вялікі дзякуй. Дзякуй калегам. Всього добрага. Пачуемся. Уважаемые болельщики, еще раз благодарим вас за то, что...